Гэта было і романтычна, і практычна, рассказывая про свое творчае падарожжа ў Беларуси армянский мастак Григор. Мне повезло, что я участвую в таком проекте. Именно приехали вот сюда, в Гомель, прекрасный город. Что вдохновляет? Вдохновляет девушки, конечно. Не, в целом город очень красивый, похож на Питер. И чувствуется здесь как дома. Первый день мы погуляли по городу, и реально вдохновляющий город. У вас очень красиво, все чисто, аккуратно. Григор прибыў у Гомельшчыну ў складзе творчай экспедыцыі Санкт-Петербургскай акадэміі мастацтваў. Гэта першы сумесны праект з Гомельскім дзяржаўным мастацкім каледжам. Аб'яднаў ён студэнтаў-мастакоў з 12 краін. Акрамя беларусаў на пленэр выйшлі мастакі з Бразіліі, Карэі, Японіі, Китая і краін Еўропы. Экспедыцыя на Гомельшчыну працягвалася 10 дзён. Пленэры пад адкрытым небам ад світання і да захаду сонца яны запомняць, мабыць, надоўга. Яркие моменты молодые мастакі максимально стараліся захаваць. На фото і відэа застануцца ўспаміны, а вось вынікі творчасці зараз на мастацкіх палотнах. У выставачнай зале кінотэатра імя Калініна прадэманстравалі лепшыя з іх. Такі выязны навучальны працэс у піцерскай акадэміі практыкуюць ужо каля дзесятка гадоў. Навучаецца там, дарэчы, больш за 400 замежных студэнтаў з 43 краін. Кіраўнік экспедыцыі тлумачыць, што іх так вабіць. На выніковай выставе мастацкія работы ў розных тэхніках і не толькі палотны, але і скульптуры. Лепшыя студэнты атрымалі ўзнагароды і неацэнны вопыт. Ірына Драбышэўская, Валерий Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель».